А што такое Біблія? Гэта кніга кніг. Тут больш за 70 розных кніг. І гэта розны жанр. Это кнігі мудрасці, это кнігі гістарычныя, гэта летапісы, гэта заканадаўства, праўныя рэчы, это літургічныя, гэта як справаваць там культ, да, як ахвяру рабіць, гэта паэзія, гэта прароцкія кнігі, апакаліптычны жанр, который кажа пра апошнія часы, это розныя літаратурныя жанры. І іх трэба улічваць. Гэта значыць, што нешта мы разумеем даслоўна, нешта пераносна. Карацей кажучы, каб зразумець Біблію, трэба ведаць дапаможныя навукі. Трэба ведаць кантэкст гістарычны, трэба ведаць літаратурны жанр, трэба ў нейкай ступені прабаваць думаць так, як думаў той чалавек, который пісаў. Пад натхненнем Божым, але ўсё-такі ягоны рэсурс чалавечы трэба улічваць. І пра гэта кажа сабор, дакумент. Другі крытэрый, гэта першы крытэрый, як чытаць Біблію, улічваць вось кантэкст. Да, культурны, гістарычны, літаратурны. Другі крытэрый, як чытаць Біблію, кажа сабор, гэта тэма адзінства пісання.